У нядзелю 25 студзеня запрашаем на малітоўны перапынак. Слухаем Божае Слово з Евангелля паводле Лукі, раздзел 18, вершы з 10 па 14. Прыповесць пра мытніка і фарысея, якая адкрывае шлях пакоры і малітвы. Каментуе грэка-каталіцкі святар айцец Ян Майсейчык. Сказаў жа Ісус гэткую прыповесць. Два чалавекі ўвайшлі ў святыню памаліцца. Адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей, стаўшы гэтак, маліўся за сябе. Божа, дзякую табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, няправеднікі, чужаложнікі, або як гэты мытнік. Пошчу 2 разы на тыдзень, даю 10 з усяго, што прыдбаю. А мытнік, стаўшы здалёк, не хацеў нават падняць вачэй у неба, але біў сябе ў грудзі, кажучы: Божа, будзь міласцівы да мяне грэшніка. Кажу вам, што гэты пайшоў апраўданым у дом свой, а не той, бо ўсякі, хто сябе узвышае, будзе паніжаны, а хто сябе паніжае, будзе узвышаны. Дарагія слухачы, сёння мы пачынаем асаблівую дарогу, падрыхтоўку да Вялікага посту, і першай прыступкай на гэтым шляху становіцца нядзеля мытніка і фарысея. Менавіта з гэтага нядзельнага дня царква ўзмацняе свой заклік да нас задумацца пра сутнасць пакаяння, пра тое, што схавана ў глыбіні нашага сэрца. У Евангеллі паводле Лукі, якое мы толькі што праслухалі, Ісус распавядае прыповесць пра 2 людзей, якія прыйшлі ў святыню памаліцца – фарысея і мытніка. Фарысей – чалавек, які старанна захоўвае закон і пост. Дзякуе Богу за тое, што ён не такі, як астатнія, не грэшнік і не мытнік. Ён пералічвае свае добрыя ўчынкі, але ў яго словах гучыць пыха і асуджэнне іншых. Мытнік жа, стоячы здалёк, не адважваецца ўзняць вачэй да неба, а толькі з пакораю кажа: «Божа, будзь міласэрны да мяне, грэшніка». Фарысейская праведнасць без пакоры пераўтвараецца ў крывадушнасць. Пост робіцца пустым, калі яго суправаджаюць ганарлівыя думкі і жаданне здавацца лепшым за іншых. Як кажуць святыя айцы, лепш грэшнік, які ўсведамляе сваю слабасць, чым праведнік, які ўзвышаецца над бліжнім. Вялебны Ісаак Сірын вучыць: дзе няма пакоры, там усе цноты толькі на паказ. Мытнік жа паказвае вобраз сапраўднага пакаяння. Яго словы простыя, але з глыбіні сэрца: «Божа, будзь міласэрны да мяне, грэшніка». І менавіта гэтая шчырасць, гэтае ўсведамленне сваёй немачы апраўдваюць яго перад Богам. Царкоўны хваласпеў гэтага тыдня кажа: «Посцім постам прыемным, усю злосць адкінуўшы, язык зацугляўшы». Пост павінен быць не толькі вонкавым, але і ўнутраным, у сэрцы. Сутнасць посту не ў колькасці страваў, ад ужывання якіх выракаемся на пэўны час, а ў перамяненні душы. Свяціцель Ян Залатавусны нагадвае: «Пасці не толькі вуснамі, але і вачыма, і рукамі, і ўсім целам, і душой». Без пакоры, без міласэрнасці да бліжніх, без умення дараваць пост робіцца пустой формай, ад якой ніколі няма карысці чалавеку, а адно толькі шкода. Прыповесць пра мытніка і фарысея – гэта напамін кожнаму з нас. Не судзіць, не ўзвышацца, а шукаць унутранага ачышчэння, прабачэння і супакою сэрца. Няхай падрыхтоўка да посту яшчэ да яго пачатку стане для нас часам сумленнага погляду на сябе, абуджэннем жадання змяніцца, не дзеля пахвалы, а дзеля сустрэчы з міласэрным Богам. Пакора і шчырасць – ключы да кожнай духоўнай перамогі. Прасем у Господа не толькі прабачэння,
але і сэрца чыстага, міласэрнага, здольнага да спачування. Бо, як вучыць наша святая царква, менавіта такія сэрцы становяцца жытлом Божым, што вяртае радасць не толькі ўладальніку такога сэрца, але і ўсім, хто з ім мае дачыненне. У добры шлях, дарагія хрысталюбцы. Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як на небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Щасливых, хто безбожных раду боится, у сердца допустить, кого до греху не принадить, кто от насмешников бежить, кто словы правды у сердце мае, кто бедным любить помогчи. Закон Господний в день читає, про Бога думає вночі. Як древо, що каля ручаю расте, цвіте, приносе плод, так ён удачу всюди має, расте і мацнее з году в год. Ці ж гэтак робіцца у безбожных, то як палова ўверх ляцяць, то падаюць да ног вяльможных, то іх ніхто не хоча знаць. Грешники заходить на згромадженні у Божий дом, заплачуть і махляр, і злодій пред найвищейшого судом. Покори шлях вяде до Бога, припинок ён і щит святим, але без